Прывітаннечка! Гэта крынж тыдня. Праграма на Еўрарадыё, дзе мы смяемся з нахабнай махровай прапаганды. Асноўная ўвага Беларусі, але не забываемся і пра расійскіх прапагандыстаў, і пра іншую крынжаціну. Зараз самі ўсё пабачыце і пачуеце. Крэпкі хазяйственнік вырашыў патлумачыць электарату, чаму прыбіраць камяні з беларускіх палёў даводзіцца школьнікам, студэнтам і працоўным калектывам. І робяць яны гэта рукамі ў працоўны і навучальны час. Где-то я прочитал в обзоре, что наши эти беглые мерзавцы озаботились, что у нас камни собирают люди, школьники, студенты, военные и прочее. А на Западе уже техника есть для этого. А у нас ее нема. Слушай, не то, что в твои времена, в мои была техника для сбора камней. Но надо деньги считать иногда. Оказывается, техника для уборки камянёў ёсць. Але яны вам яе не пакажуць, бо грошай няма. А на тое, каб выгнаць у поле прыгонных студэнтаў, дадатковых сродкаў не патрабуецца. У храме труны Гасподняй у Іерусаліме сышоў прасвятны агонь. Падзея, як звычайна, выклікала шалёны ажыятаж у праваслаўных хрысціянаў, якія святкуюць Вялікдзень. Тым часам журналіст з Грэцыі даказаў, што цуд сашэсця прасвятнага агню зусім не цуд. Адзін з праваслаўных іерархаў, прычым не хто-небудзь, а архібіскуп Ісідар, прызнаўся, што уласнаруч запальваў лампаду на труне Гасподняй звычайнай запальнічкай не адзін і не два разы. Вось гэтымі самымі рукамі. Але людзі не хочуць праўды. Яны хочуць верыць у цуды. У Хойніках з-пад зямлі забіў фантан з нафтай. Так бы пра наступнае відэа распавядалі ў дзяржаўных медыях. Насамрэч жа ў райцэнтры з'явіўся гейзер з бруду. Камунальнікі тлумачаць сітуацыю тым, што прымываюць трубы. Гэтым жа тлумачыцца і перыядычнае адключэнне вады. Прамыўка будзе доўжыцца да 7 траўня. Далей будуць адмываць вуліцы. Беларуска паказала прадукты, якая прывезла з сабой у Польшчу, і злавіла заканамерную хвалю абурэння ў соцсетках. Покажу, что я привезла на этот раз. Я взяла с собой гречку, овсянку, мой любимый чай, вот такие закатки, перец и помидорки домашние, а также варенье. Взяла свои любимые конфеты по чуть-чуть, вот такие вафельные трубочки, я их очень люблю. Также взяла вот такой натуральный био-йогурт, мне они нравятся, макарошки. Вот такие чипсы, не могу их найти в Варшаве, а также свои любимые вафли черноморские. Взяла немножко специй, вот такую икру. Я люблю такую икру с копченым лососем. Также взяла морскую капусту и вот такие листы, бумага для жарки. Обожаю такие листы. В Варшаве их не встречала, очень удобно. Взяла 2 нежных паштета. Это какая-то новинка, они мне очень понравились, я уже попробовала их в Беларуси. Провезла я вот такую вот антоновскую колбасу. Кстати, нас отправляли на бокс. И поляки нашли у меня эту колбасу, но ее не изъяли. Также взяла аршанский сырок, 2 белорусских сырка глазированных, а также форель. Ладно, закаткі і глазіраваныя сыркі, але грэчку і макароны навошта пярэць у Польшчу? А ёгурты? А цукеркі? А форель? Гэтага ўсяго ў польскіх крамах да завалу. І наадварот, патлумачце мне, дзе хаця б адна банка згушчонкі. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды.
А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых, праўдзівых навінаў.